Праваахоўнікі працягваюць выяўляць асоб, якія пісалі ў інтэрнэце абразлівыя выказванні ў адрас супрацоўнікаў міліцыі. Чарговы факт устаноўлены 29 верасня, калі ў сацыяльнай сетцы была размешчана фатаграфія супрацоўніка міліцыі Дзяржынскага раённага аддзела ўнутраных спраў Мінскай вобласці. Тады ж знайшліся карыстальнікі, якія зусім не ведаючы міліцыянера асабіста, пачалі каментаваць фота, абражаючы вартавога парадку. Праваахоўнік не стаў цярпець ненарматыўную лексіку свой адрас і звярнуўся з адпаведнай заявай аб прыцягненні невядомага каментатара да адказнасці. Супрацоўнікі галоўнага ўпраўлення ўласнай бяспекі Міністэрства ўнутраных спраў па Гомельскай вобласці высветлілі асобу аднаго з такіх карыстальнікаў, 55-гадовага жыхара Ельска. Мужчына прызнаўся, што паддаўся ўплыву заклікаў з радыкальна настроеных тэлеграм-каналаў. Гэта і падштурхнула яго на неабдуманае і эмацыянальнае выказванне. Сети интернет на сайте Одноклассников разместил информацию оскорбительного характера в отношении руководителя Дзяржынскага РОВД, поддался под влияние деструктивных каналов, которые негативно отзываются о органах внутренних дел. Данные сайты уже не посещаю и не доверяю им. Приношу извинения руководителю Дзяржынскага РОВД. Глубоко раскаюсь в этом, в дальнейшем такие поступки совершать не буду. Следчымі дадзена прававая ацэнка дзеянням жыхара райцэнтра. Узбуджана крымінальная справа па факце абразы прадстаўніка ўлады.